Сёння ў Гомелі пройдуць урачысты сход і канцэртная праграма, прысвечаная Дню яднання народаў Беларусі і Расіі. У мерапрыемствах прымуць удзел прадстаўнікі працоўных калектываў, ветэраны вялікай айчыннай вайны і працы, моладзь. На свяце чакаюць кіраўніцтва Гомельскай вобласці і горада Гомеля, а таксама дэлегацыю Бранскай вобласці Расіі. Само свята адзначаць у гэтую нядзелю, 2 красавіка. Дзень яднання народаў Беларусі і Расіі святкуюць 1996 года. На Гомельшчыне прынята рашэнне актывізаваць работу па здачы ў арэнду вадаёмаў. Размова ідзе аб амаль 770 кіламетрах рэк і 1000 гектараў азёр. Пры гэтым штогадовая плата за кожны кіламетр ці гектар складзе максімум 2 базавыя велічыні. Звярнуцца да арэнды вадаёмаў вырашылі, калі стала вядома, што па выніках мінулага года ў Гомельскай вобласці самы нізкі ўлоў прамысловай рыбы. Пры гэтым апрача непасрэдна здабычы, арэндатары будуць павінны выконваць шэраг абавязковых умоў. Ад стварэння на вадаёмах выратавання пастоў да арганізацыі платнай рыбалкі і добраўпарадкавання тэрыторыі. Сёння ў Гомелі пройдзе набор жадаючых працаваць у перыяд купальнага сезону матросамі-выратавальнікамі. Зацікаўленым варта звяртацца ва ўправленне па працы, занятасці і сацыяльнай абароне. Плануецца набраць 50 чалавек. Тыя, хто будзе прыняты на працу, павінны прайсці медкамісію і двухдневыя курсы па навучанні. Адзначым, на працягу сакавіка ўправленне па працы, занятасці і сацыяльнай абароне штодня выдае па 15-20 накіраванняў на працу тым, хто сюды звярнуўся. Традыцыйная добраахвотная акция «Тыдзень лесу» пройдзе ў Беларусі с 1 по 8 красавіка. Сёлета яе праводзяць у 10 раз. Акция будзе накіравана на аднаўленне лясоў, пашкоджаных стыхійнымі бедствамі летам мінулага года. Які аб'ём працы вызначаны на Гомельшчыне, у эфіры праграмы «Дыялог» раскажа генеральны дырэктар Гомельскага дзяржаўнага вытворчага лесагаспадарчага аб'яднання Міхаіл Супрун. Праграма выйдзе ў эфіру сёння на тэлеканале «Беларусь-4» у 19:20. Свае пытанні, прапановы і заўвагі вы можаце выказаць па нумары прамога эфіру ў Гомелі 77-68-45. Міжнародная выстава «Вясна ў Гомелі 2017» пройдзе з 18 па 21 мая. Яна будзе працаваць на дзень даўжэй, чым у мінулым годзе, і зноў разгорнецца на катку МЖК «Сонечны». У плане правядзення дзелавыя перамовы, прэзентацыі, майстар-класы. «Вясна ў Гомелі» праводзіцца ў рамках Гомельскага эканамічнага форуму. Яна з'яўляецца самым маштабным рэгіянальным мерапрыемствам такога плану ў Беларусі і збірае больш за 200 прадпрыемстваў-экспанентаў з нашай краіны, блізкага і далёкага замежжа. З 2014 года ў рамках міжнароднай выставы «Вясна ў Гомелі» праводзіцца свята рамеснікаў «Гомельская вясна», сярод удзельнікаў якога майстры хэндмейд з Беларусі, Расіі, Украіны і Казахстана. У Беларусі зацверджаны тэрміны правядзення уступнай кампаніі ў вышэйшыя навучальныя ўстановы. Прыём дакументаў для атрымання вышэйшай адукацыі за кошт бюджэту і на платнай аснове прадугледжаны з 12 па 17 ліпеня. Падаць дакументы ва ўстановы сельскагаспадарчага профілю на завочную форму можна з 15 лістапада па 5 снежня. Выпускнікі профільных класаў педагагічнай накіраванасці, якія паступаюць на педспецыяльнасці, могуць падаць дакументы з 12 па 14 ліпеня. З 18 ліпеня пачынаюцца уступныя іспыты, што праводзяцца непасрэдна ва ўстановах адукацыі. У прыватнасці, па 21 ліпеня яны пройдуць у акадэміі Міністэрства ўнутраных спраў, Магілёўскім інстытуце МУЗ, універсітэце грамадзянскай абароны МНС. Ва ўстановах, якія рыхтуюць спецыялістаў культурнай галіны, іспыты працягнуцца па 26 ліпеня. У Гомелі адбылася ўрачыстая цырымонія ўшанавання адоранай моладзі «Зорнае юнацтва». 32 пераможцы і лаўрэаты ў 12 намінацыях. Статуэткі і дыпломы атрымлівалі не толькі асобныя юныя таленты, а нават цэлыя калектывы. Шэраг намінацый самы шырокі – спорт, журналістыка, інфармацыйныя тэхналогіі, творчасць і служба радзіме. Дасягненні распрацоўкі некаторых пераможцаў можна было ўбачыць на ўласныя вочы. «Зорнае юнацтва» – гэта ў першую чаргу спаборніцтва таленавітых. У лік лаўрэатаў, а тым больш пераможцаў, могуць трапіць толькі самыя лепшыя. А гэта стымул, каб працаваць яшчэ больш. Акрамя таго, 13 чалавек атрымалі прэміі Гомельскага гарадскога выканаўчага камітэта па падтрымцы таленавітай моладзі за 2016 год. Гэта навучэнцы дзіцячых школ мастацтваў, а таксама маладыя музыканты, спевакі і акцёры. Вядучыя праграмы «Добры вечар, Гомель» сёння запросяць тэлегледачоў на вялікі святочны канцэрт. Ён прысвечаны 50-годзю Гомельскай абласной філармоніі. Павіншаваць галоўную музычную установу в обласці прыехалі шматлікія госці і вядомыя артысты. Упершыню ў гісторыі філармоніі на сцэну разам выйшлі ўсе вядучыя калектывы. Тэлеверсію гэтага яскравага шоу глядзіце сёння ў эфіры «Добры вечар, Гомель» у 20:35 на тэлеканале «Беларусь-4».